22 жніўня прыкладна ў 22 гадзіны 20 хвілін аўтамабіль DAF з паўпрычэпам крон, якім кіраваў грамадзянін Украіны, рухаючыся па 217 кіламетры аўтадарогі мяжа Расійскай Федэрацыі Віцебск-Гомель, мяжа Украіны ў напрамку горада Віцебска, паблізу вёскі Заходы Шклоўскага раёна, з'ехаў у левы па ходзе руху кювет, дзе сутыкнуўся з прыдарожнымі дрэвамі. Брыгада хуткай медыцынскай дапамогі Шклоўскай цэнтральнай раённай бальніцы, якая прыбыла на месца, канстатавала смерць вадзіцеля. Прызначаныя судова-медыцынская і аўтатэхнічныя экспертызы. Абставіны дарожна-транспартнага здарэння высвятляюцца Шклоўскім раённым аддзелам следчага камітэта Рэспублікі Беларусь. Па гэтым факце праводзіцца праверка. Просьба ўсім грамадзянам, якія валодаюць якой-небудзь інфармацыяй па дадзеным дарожна-транспартным здарэнням, звяртацца ў раённы аддзел следчага камітэта Рэспублікі Беларусь па адрасе вуліца Ленінская, 82, або па тэлефоне 34 396. Старэйшы следчы Рыбакоў Ігор Александрович.